Першае. Важная інфармацыя, важны тэкст. Другое. Як можна быць добрым і цудоўным чалавекам? Трэцяе. І як мы можам зрабіць свой унёсак у сусветны мір? Чацвёртае. Кажучы і робячы наступнае. Пятый. Вітаюцца наступныя 5 духоўных груп. Вітаюцца ўсе духоўныя рэлігіі, перакананні, этнічныя прыналежнасці, сексуальныя арыентацыі і ўсе жывыя істоты. Шосты. Пакуль яны распаўсюджваюць пасланне, што важна ставіцца з павагай і абараняць усе жывыя істоты і ўсе нежывыя прадметы, або што трэба мець добрае сэрца да ўсіх жывых істот і ўсіх нежывых прадметаў. Сёмы. Найважнейшае, каб кожны дарослы чалавек, які мае псіхічна, псіхалагічна, эмацыянальна і фізічна здаровы стан, імкнуўся дапамагаць розным жывым істотам і нежывым прадметам. Асабліва важна дапамагаць дзецям, жывёлам, пажылым людзям, людзям з псіхічнымі або эмацыйнымі захворваннямі, ахвярам маніпуляцый або прамывання мазгоў, а таксама людзям з псіхічнымі і фізічнымі парушэннямі. Восьмае. Навакольнае асяроддзе. Жывыя істоты, нежывыя прадметы, штучны інтэлект і здаровыя дарослыя жанчыны і мужчыны. Дзевятае. Кожная духоўная рэлігія, перакананне, этнічная прыналежнасць, сексуальная арыентацыя і кожная жывая істота вітаюцца. Што яшчэ гэта можа азначаць? 10.1. Можна маліцца і дзякаваць за добрыя рэчы ў жыцці, прасіць дапамогі ў цяжкіх сітуацыях або маліцца за добрае жыццё тут ці ў будучым жыцці. 10.2. Магчыма, у кагосьці ёсць некалькі або адно з наступных. Бог, прарокі, анёлы, іншыя жывыя істоты або нежывыя рэчы, такія як кнігі, пісьменства і іншыя рэчы, якія распаўсюджваюць пасланне пра тое, што людзі не павінны быць дрэннымі, злымі або бязбожнымі, але што ўсе павінны быць добрымі, выдатнымі і цудоўнымі. 11. Тады кожны можа верыць і рабіць тое, што хоча, бо ўсе добрыя адзін да аднаго, нягледзячы на гэтыя адрозненні. Тады павінен быць мір ва ўсім свеце. Так, мір ва ўсім свеце.